пажару у бабруйску пацярпелі два чалавекі яшчэ дзюх эвакуірвалі. Узгаран адбылося ў падсобным памяшканні 13 павярховага жылога дома. Выартавальнікі з балкона першага паверха пры дапамозе лествіцы эвакуірвалі жанчыну з дзіцяці. Але ў момант пажару ў ліфтце шматпавярхоўкі таксама знаходзілася жанчына і дзіця дыу яны страцілі прытомнасць, з дыягназам атручванням прадуктамі гарэння, пацярпелых шпіталізавалі. Спецыялісты лічаць, што прычыны пажару магло стаць неасцярожнае абыходжанне за агнём. Зараз высвятляецца, хто гэта мог зрабіць.